Евангелле паводле Лукі. Альжбеце ж надышоў час нараджаць, і яна нарадзіла сына. Калі пачулі суседзі і сваякі яе, што Пан учыніў вялікай міласэрнасць сваю да яе, радаваліся разам з ёю. На восьмы дзень прыйшлі абразаць дзіця і хацелі назваць яго імем бацькі ягонага, Захарыем, але, адказваючы, маці ягоная сказала: « Не, але будзе названы Янам. Тады сказалі ёй: няма нікога з тваёй радні, каб называўся такім імем. У бацькі ж ягонага пыталіся на мігах, як бы хацеў назваць яго. Ён, папрасіўшы таблічку, напісаў: Ян імя яго. І ўсе здзівіліся. У гэты момант адразу адкрыліся вусны ягоныя і развязаўся язык ягоны, і ён загаварыў, праслаўляючы Бога. Ахапіў страх усіх суседзяў іхніх, і па ўсёй горнай краіне Юдэі яны расказвалі пра ўсё гэта. Усе, хто чуў, разважалі пра гэта ў сэрцах сваіх і казалі: Што ж гэта будзе за дзіця, бо рука Пана была з ім. А дзіця расло і ўзмацнялася духам, і заставалася на пустыні да дня свайго з'яўлення перад Ізраэлем.